Жыў дзед ды баба. І быў у іх кот, які вельмі любіў паляваць на мышэй. Вось пайшоў раз кот у лес на паляванне, ды і заблудзіўся. Шукаў дарогу дадому, не знайшоў. Ты кто такой будешь и чему ты плачешь? Я кот Мурлыкович, пошел в лес поливать, да и заблудился. Хіба гэта беда? Иди до меня жить, будешь у меня за господара. Добро. Вось прыходзіць ён да лісіцы, а ў яе курэй паўным-паўно. Наеўся кот і спаць уклаўся. Кто в моем лесе стукочет тупочек? Кто моему господару спасти дает? Я волк, а кто у тебя господар? У меня не господар, а господарщик. Хвост подлечи, как магнитик отразу забьет. А можно поглядеть на твоего господара? Поглядеть можно, але без подарунка не приходь. Мой господар подарунки любит. Добро. Буде ему подарунок. Кто в моем лесе трясись, кто моему господару спасти дает? Я медведь, а кто у тебя господар? У меня не господар, а господарщик. Хвост подлечи, как магнитик отразу забьет. А можно поглядеть на твоего господара? Поглядеть можно, але без подарунка не приходь. Мой господар подарунки любит. Добро, буде ему подарунок. Прабеглі яшчэ дзік-сякач і заяц-шарак. Ліса і іх сваім гаспадаром напалохала. Сабраліся звяры і моцна задумаліся, якія ім падарункі лісіцынаму гаспадару прынесці. Радкі, трэба смачны абед згатаваць, ды ў госці з лісіцай запрасіць, тады 7 разам паглядзім. Няхай будзе так. Я перенесу мёду колоду. А я барана. А я жолудоў. А я капуста салодкай. Обед готовали, то запасать у гости пойди. Я толстый, мне ходить часто. Я так набегался, мне ноги болят. А я складно говорить не умею. А заяц нічога не сказаў. Вось і парашылі паслаць яго як лягчэйшага на ногі. День добрый вам, господары. Пришли медведь, волк и дик. Вы до их у гости пришли. Падрыхтаваліся звяры гасцей сустракаць, сядзяць ля багатага стала, чакаюць, аб лісіцыным гаспадару разважаюць. Не, братки, боязно. Кто этого господара ведает? А что, коли обед дашь ему не уподобачит? Я нас всем хвостом забьет. Давайте скрываемся и издалек на его поглядим. Нехай будет так. А заяц убег, мядзведь на дуб залез, дзік у снезе схаваўся, воўк пад кустом. Тым часам взяла лісіца пад руку свайго гаспадара, і пайшлі яны ў госці. Прыходзіць на палянку, чуе кот, мясам запахла. Бачыць, цэлы баран ляжыць. Тут ён шорсць наставіў, вусы натапырыў, ды адразу на барана накінуўся. Мур, мяу. А звярам здалося, што ён крычыць: «Мала, мала!» Дзік ляжаў у снезе, ды ад страху пачаў хвастом варушыць. От падумаў, што мыш з норкі вылазіць, скокнуў туды і учапіўся кіпцюрамі ў дзіка ў хвост. Як усхопіцца дзік, як кінецца наўцёкі, толькі галлё трашчыць. Кот напужаўся, ды скок на дуб. Мядзведь таксама спужаўся, грымнуўся з дуба на куст, пад якім воўк сядзеў. А таму сталося, што гэта лісіцын гаспадар на яго напаў, усхапіўся ды ходу,
а мядзведь за ім. Уцякалі так, што заяц іх ледзьве праз гадзіну дагнаў. Каб не паслухалі мяне, да не схаваліся, ён бы вас усіх съеў. Мой страшэнны звер. А кот з хітрай лісіцай нагасцяваліся ды пайшлі сабе да хаты.